Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў, ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Мы каманда беларускага металургічнага завода «Стальная логіка». Сёння з намі гуляюць Елена, Денис, Геннадий, Марина і я, Андрей. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску ученікі, па-беларуску ці верыце вы, што нескланяльны назоўнік таксі мужчынскага роду? Колькі складоў у слове «адкрыты»? Назовите партызанскі псевдонім Міная Шмырова. Які горад атрымаў сваю назву ад ракі Відзьма? У якім стагоддзі быў заключаны мірны дагавор, які атрымаў назву Брэсцкі мір? З імем якога асілка народнае паданне звязвае назву горада Магілёва? У народзе кажуць, не вучы рыбу. Згадайце імя мастака, ураджэнца Беларусі Шагала. Тры удзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Денис, я выбираю тему «История» и буду гулять апошнюю, потому что набрал больше за усіх баллов. Меня зовут Марина, я набрала другую колькость баллов, выбираю категорию «Мова» и гуляю другой. Меня зовут Геннадий, я набрал 3-ю колькость баллов, мне досталась категория «Культура», гулять буду першим. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Геннадзь, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом. Сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Геннадзь, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Вітаю вас. Скажыце, калі ласка, а колькі гадоў вы працуеце на беларускім металургічным заводзе? В этом году в августе месяце будет 33 года. Слухайте, ну дык шмат. Скажыце, а кім вы зараз працуеце? Системный администратор. А калі пачыналі? Инженер.
Рядовий інженер по ремонту техніки вилічальної. Зразумела. Ви нарадзіліся ў самім Жлобіне і на вашых вачах будавалася прадпрыемства. Не, народився я під Пінском, в невеликому містечку Янова, Янов-Поліський. А якім чынам трапілі на БМЗ? Закончив інститут, побачив по телебаченню про город Жлобін, металургічний завод. Узяв на керування. Таким чином і попав. Сам выбраў свой прафесійны лёс. Да, Не шкадуеце? ні разу, ніколи. Цудоўна. Геннадзь, вы выбралі катэгорыю культура. А чаму менавіта яе? Ну, складана сказати, чому. Ці хацелі іншую катэгорыю? Хотів, історія. Ну што ж, Геннадзь, поспехаў вам у гульні і поспехаў вам у катэгорыі культура. Першае пытанне. Якая з пералічаных пастановак лічыцца першым беларускім нацыянальным народна-гераічным балетам? Варыянты: выбранніца, страсці, Рагнеда ў дужачках ці Салавей. Готов сказать, что это страсть Рагнеда. Народный героичный балет Рагнеда – это Полоцкий княждан, Рогулат и Рагнеда. Я так думаю, что это будет именно это. Б. Думаеце, назва ось якраз Ну, народный героичный балет. Если робить народный героичный балет, то про Полоцкое княжество. справа ў тым, што вы можете ўзяць падказку вашых сяброў. Магчыма, гэта якраз той момант. А можа і не. Не. Не хочаце? Пусть подсказка будет далее. Я склоняюсь или к выбраннице, или к Рагнеде. Страсці Рагнеда. Да. Давайте все-таки Б. Пусть это будет и неправильно, но тем не менее. Значит, я Б. Рагнеда страсть. Я ваш адказ прыняла. Гэты балет быў пастаўлены ўпершыню ў 1938 годзе. Першы беларускі нацыянальны народна-гераічны балет «Салавей». Ой, Вы памыліліся, але не трэба пасыпаць галаву попелам. Геннадзь. Другое пытанне. У сядзібе Здраўнёва Ілья Рэпін правёў 8 летніх сезонаў і напісаў больш за 40 палотнаў, эскізаў і малюнкаў. А ў якой вобласці Беларусі знаходзіцца музей-сядзіба выбітнага мастака? Варыянты: Магілёўская, Віцебская ці Брэсцкая. Ну, только не Брестская по-любому. А дарэчы, Ілья Рэпін, ён адкуль? Ну, это русский художник. Да. І чамусьці выбраў беларускія прасторы для таго, каб... В прошлом году я был в Русском музее в Санкт-Петербурге. А вы знаете, что Илью Рэпина не пускали в музей. Он был крайне недоволен всеми своими картинами, стараясь их весь час отправить. И издали даже, чтобы Рэпина с красками в музей не пускать. Цікавы факт, цікавы. Все, я выражил. Витебская. Все. Віцебская вобласць. Робить, да. Я прымаю ваш адказ. Добро. Ён правільны, малайчына Геннадзь. Ілья Рэпін купіў маёнтак Здраўнёва каля горада Віцебска. Мастака скарылі прыгажосць мясцін, працавітасць і сардэчнасць народа, які адкрыў майстру свет сваіх традыцый і паданняў. Цудоўна, ідзем далей. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Гэты шарж Дмітрыя Красільнікава выйшаў у часопісе «Полымя» у 1947 годзе з нагоды першай публікацыі паэмы «Рыбакова хата». А якому беларускаму аўтару, па сутнасці, прысвечаны гэты шарж? Варыянты: Аркадь Куляшоў, Кандрат Крапіва, Якуб Колас. Если шарж, знаете, этот человек похож на Якуба Колоса. А лишь я бачу Крапива, я не помню его поэмы, там в основном были, скажем так, пьесы, басни. Он публиковался его басни в газетах. Значит, Куляшов поэт, вполне себе могло
найти это дело. Але ось этот человек все-таки похож на Якуба Колоса. Любил одеваться в селянское одеяние Якуб Колос. У вышиванки? Да, Ваш адказ? Якуб Колос. Добра, прымаецца. На шаржы Дмітрыя Красільнікава. Якуб Колас. Цудоўна. Цудоўна, я вас віншую. І пераходзім да 4-го пытання. Што з пералічанага не з'яўляецца элементам адзення беларусаў у мінулым? Язмін, кабат ці андарак? Андарак – это такая спадница оденья в любом разе, а язмин – кабат. Варианты А и Б. Кабат гэта адзенне ці наадварот не адзенне? Оденье. Давайте вариант А – язмин. Я прыняла ваш адказ. Андарак. Адзін з відаў паяснога адзення. Кабат. Яго носяць на плячах. А вось язмін – гэта расліна. Вы, малайчына, вы правільна адказалі? Ну, калі браць адпаведнік з рускай мовы, жасмін па-руску, язмін па-беларуску. Наступнае пытанне. Як вы, Геннадзь, адносіцеся да народных святаў? Сугубо положительно. Адказ прымаецца, і вось само пытанне. Якое зімовае беларускае народнае свята звязанае з ушанаваннем перуна і ачышчэннем агнём? Вадохрышча, грамніцы, каляды. Ну, Перун в любом разе с водой и небом связан. И он это бог солнца, а ярыло солнца, извиняйте. А Перун это громовержец. Громницы или коляды. Давайте Б, громницы. Грамніцы. А што гэта за свята грамніцы? Не ведаю. Не ведаеце. Ну, с громом связано, созвучие есть гробницы. Грамніцы прымаецца. Гэтым святам, падчас якіх сяляне асвяшчалі свечы, было свята грамніцы. Малайчына. Гэты абрад захаваўся, яго праводзяць зараз падчас святкавання грамніц. І апошняе пытанне. І, дарэчы, у вас захавалася падказка вашых сяброў, вашай каманды. Звычайна апошняе пытанне ў катэгорыі культуры паэтычнае. Калі няма на свеце маёй мовы, майго народа і мяне самога, дык для каго будуеце, панове, канцлагеры, катоўні і астрогі? Аўтар гэтых радкоў – удзельнік нацыянальнага руху ў заходняй Беларусі, паэт. Назовите яго. І варыянты: Максим Танк, Пімен Панченко ці Піліп Пястрак. Ну, это не Максим Танк. До речи, Максим, его зовут не Максим и не Танк. Я не памятаю сапраўднае імя. Євген Скурко. Ну, Максим это кулемет, ну а Танк это танк. А чому ви одразу адкинули гэта імя? Я не памятаю, как Максим Танк принимал удзел у вызваленчым руху Заходняй Беларусі. Думаю, что это Піліп Пястрак. Геннадзь, ну, добра, я паслухала ваш варыянт, Піліп Пястрак, пакуль яшчэ не прымаю, я просто хочу вам нагадаць, што у вас ёсць падказка, і чаму б яе не выкарыстаць? Давайте выкарыстаем подсказку. Дорогенькие мои, допоможите мне отказать на апошнее пытанне и подскажите мне, кто ж таки гэты паэт? Геннадзь, мы атрымалі адказ вашых сяброў, кожны з чацвёркі адказаў, што гэта Максим Танк. А вы адразу адмовіліся ад гэтага імя. Але я не буду ісці насупраць калектыва і таксама скажаце Максим Танк. Піліп Пястрак. Вычеркиваем.
Ну что ж, я прымаю ваш адказ, Максім Танк. Аўтарам гэтых радкоў з'яўляецца удзельнік нацыянальнага руху ў заходняй Беларусі. Яўген Скурко, які вядомы як Максім Танк. Гэта правільны адказ. Вялікі дзякуй маёй камандзе. Геннадзь, 50 балаў вы зарабілі, і толькі на одно пытанне вы не знайшлі адказу. Але вы запомнілі гэты момант і правільны адказ. 50 – гэта даволі шмат балаў, але вы гуляеце першым, і вы не ведаеце, як згуляюць вашы сябры. Не ведаю. І ў вас ёсць цудоўная магчымасць з 50 зрабіць 100 балаў. Хочаце? Хочу. Тады слухайце умовы. Я вам прапаную пытанне. Яно будзе якраз з катэгорыі гісторыя. Калі вы знойдзеце на яго адказ, то тыя балы, якія вы паставіце зараз на кон, мы прыплюсуем до 50 ваших. Давайте. Ва-банк? Ва-банк. 50 балаў на кон. Увага. Назовите год уз'яднання Заходняй Беларусі з БССР. 17 вересня 1939 года. Выдатна, малайчына. Я вас віншую. Геннадзь, я вас віншую. У вас 100 балаў. Вы задаволены вынікам? Да. Марына, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. І я вас вітаю. Вы нарадзіліся ў Жлобіне? Так. І што ў гэтым горадзе ёсць прамысловы гігант, беларускі металургічны завод, вы ведаеце з самага дзяцінства. Да, так. А якім чынам вы трапілі працаваць на завод? Пасля школы я пайшла ў металургічны коледж. Ёсць такі. Да. А каго, дарэчы, выпускае металургічны каледж? Канадчыкаў, гальванікаў, хімікаў, электронікаў, пракатчыкаў. А вы якое аддзяленне скончылі? Я скончыла пракат. Пракат. Пракат сталі. А зараз вы працуеце? Зараз я працую ў аддзеле тэхнічнага кантролю на беларускам металургічным заводзе. Цудоўна. Ну што ж, поспехаў вам у гульні. Марын, першае пытанне. Які з прапанаваных варыянтаў напісання слова адпавядае арфаграфічнай і граматычнай норме? Варыянты: камп'ютер, камп'ютар ці кампутар. Ось як правільна? Варыянт Б. Варыянт Б. Прачытайце. Камп'ютар. Вы быццам бы са слоўнікам у руках зараз сядзіце. А чаму менавіта гэты варыянт з трох? Таму што варыянт А камп'ютер менавіта не, а варыянт В Кампутар. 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 Так не пішацца, таму што трэба через апостроф. Вы памятаеце дакладна, што ёсць апостраф у гэтым Прыблізна. слове. Так, зразумела. Яшчэ раз ваш варыянт, які я гатова прыняць. Б. Я прымаю ваш адказ. У слоўніку, у арфаграфічным слоўніку прапісаны правільны варыянт. І гэта камп'ютар. Варыянт Б. Малайчына. Марын, наступнае пытанне. У адзін з прапанаваных варыянтаў напісання закралася памылка. Знайдзіце яе. Даляцець да аблокаў, даляцець да воблакаў ці даляцець да аблок. Я лічу, што неправільны варыянт гэта варыянт В. Даляцець да аблок. А чаму? Па сэнсу найбольш падходзіць. Я лічу, што варыянты А даляцець да аблокаў і варыянт Б даляцець да воблакаў, яны найбольш верныя. Аргументацыя ёсць. Я проста прымаю ваш адказ. Нарматыўным у беларускай мове з'яўляюцца формы воблакі і аблокі. У родным склоне правільныя варыянты воблакаў і аблокаў. А неправільны варыянт даляцець да аблок.
Марына, вы цудоўная. З заданнем вы справіліся. Трэцяе пытанне. Толькі памятайце, што ў вас ёсць яшчэ адна падказка. Памятаю. Знайдзіце значэнне фразеалагізма «абуць у лапці». Падмануць, разарыць, пазбавіць багацця ці пакараць. Я лічу, што варыянт А – падмануць. Падмануць. Абуць у лапці. А вы, дарэчы, у сваім маўленні ўжываеце падобны выраз? Нет. Не? Не. Такім чынам, які ваш адказ? Падмануць. Варыянт А. Цудоўна, я яго прыняла. І не трэба нас вучыць абуваць у лапці. Гэта фраза з песні, якую спявае Анатоль Ярмоленко. Абуваць у лапці, падмануць. Малайчына, все правильно. Наступнае пытанне. Толькі адзін з варыянтаў сінтаксічнай канструкцыі правільны. Назавіце яго. Жыць у суседстве, жыць по суседству ці жыць по суседстве. Я лічу, што правільны варыянт – гэта варыянт В, таму што варыянт А – жыць у суседстве – гэта больш пахожа на украінскую мову, варыянт Б больш пахож на рускую мову по канчатку, а варыянт В – гэта будзе верны варыянт. Да. Ну, я адгаворваць не буду, толькі нагадаю, што ёсць падказка ў вас. Не буду. Пакуль не бераце яе. Не? Варыянт В – жыць па суседстве. Добра, прымаецца. Марын, беларусы кажуць жыць у суседстве. Вы не прамахнуліся з канчаткам. Сапраўды, канчатак е. Аднак вось прыназоўнік іншы. Жыць у суседстве з кімсьці. Нічога страшнага. Все добра, усё цудоўна проста. Ідзем далей. Наступнае пытанне. А колькі гадоў таму вы скончылі школу, Марын? 4 года назад. 4 гады, і гэта былі цудоўныя адзнакі, добры атэстат. А памятаеце фанетычныя разборы, якія рабілі ў школе? Прыблізна. Так. Вось зараз трэба будзе згадаць гэты працэс. Колькі гукаў налічвае слова «адчыніць»? 6, 7 ці 8? А. Ёсць гук? Да. ДЧ, ну гэта стоіць за адзін гук. Ч. Так. А, Ч. Адчыніць. 7 гукаў. Ну, давайте пералічваць. А. Потым вы сказалі Ч. Ч. Далей за Ч. И. И. Н. Н. И. И. Ц. Ц. 6. 6. А мяккі знак? Не считается. Не лічыцца? Не лічыцца. Гэта літара, але не гук? А куды мяккасць дзелася? Гук. 7. Марына, ваш адказ. Варыянт Б 7. Канчаткова. Канчаткова. І мяккі знак гэта гук. Гук. Добра, я прымаю ваш адказ. Мяккі знак гэта літара. Мяккі знак гука не абазначае. Марын, гукаў 6. І вы пра гэта гаварылі. Памыліліся. Крышачку. Яшчэ адно пытанне, 6. Гуляем. Які з варыянтаў напісання дзеяслова «ехаць» у форме загаднага ладу другой асобы множнага ліку напісаны правільна? Едце, едзьце ці едзьце з мяккім знакам? Я думаю, что вариант В, но хочу попросить дапамогі. Вы правильно робіце, таму што гэта ўжо апошні шанс і апошняя магчымасць узяць дапамогу. Але вы прапанавалі і свой варыянт, варыянт В. Добра. Шановная моя каманда, дапамажыце, калі ласка, з апошнім пытаннем. Короче, берем В. Я за В. Ну, я тоже В. Так, Рожков. А я Б написал. Ладно, В. Што атрымліваецца? Трое вашых сяброў кажуць, што трэба браць варыянт В.
А один чалавек кажа, што звярні ўвагу, Марына, на варыянт Б. Я послухаю больше с коллектива и выберу вариант В. Добра, я прымаю ваш адказ, Марына, і гавару, што гэты адказ правільны. Малайчына. Дякую вялікі за подказку. Марыначка, гэта была цудоўная гульня. У вас 40 балаў. Магчыма, вы хочаце паспрабаваць свае сілы яшчэ раз. У вас будзе пытанне з катэгорыі культура. Хочаце пагуляць? Яшчэ. Ужо нічога не губляеце. Давайте. Ва-банк идем. Ва-банк. 40 балаў на кон. Усе свае балы ставіць Марына. Марына, разгледзьце, калі ласка, выяву. Як называецца гэтая прылада для ручнога прадзення? Знаёмая прылада? Да, так. І што гэта? Што гэта за прылада? Верацено. Правільны адказ. Малайчына. Марына, 80 балаў у вас. Цудоўны вынік. Вы малайчына. Денис, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Узаемно. Цудоўна, вы выбралі гісторыю. Так. З 3 катэгорый. Чаму? Ну, тому что з мовой у меня были великие тяжкости. З культурой, напевно, так само больше. Ну, гэта вы так вырашылі. Ну, мне так кажется, подається. Тому ось історія. Напевно, саме таке, що я хоч трохи відчуваю. Ну, а гісторыя гэта з дзяцінства? Ну так, Зацікавленасць гэта ёю. от, калі в дзяцінстве пачынаў читати там кніжкі про рыцараў, з узростам уже читаєш нейкія статьі, у яких там гэта болей тлумачыцца. Цікава ў гэтым трохи разбірацца. Карацей кажучы, вы вельмі зацікаўлены чалавек у гісторыі. Ну, у нас тут у камандзе у гісторыі зацікаўленых шмат. Перш чым мы станем гуляць, я яшчэ одно пытанне вам задам. Кім вы працуеце на беларускім металургічным заводзе? Ну, я кіраўнік невялічкага калектыва, які займаецца ремонтам электрычнага абсталявання. Сур'ёзна у вас участак? Калектыў вельмі добры. Денис, няхай у вас усё ладзіцца ў прафесійным жыцці і тут, на гэтай пляцоўцы. Дякую. Гісторыя, гуляем. Першае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Ну, гэта лёгкі. Ну, мне так падабаецца, што гэта лёгкі вопрос, тому што пытанне, тому што я ведаю. Так пытання ж яшчэ не было. Давайте я яго зачытаю нашим гледачам. Герб якога беларускага горада вы бачыце на экране? Варыянты: Гродна, Пінск, Камянец. Денис кажа, што гэта лёгкае пытанне, калі Ну, ласка. гэта Белая вежа Камянецкая, якая вось у Белавежскай пушчы знаходзіцца, таму гэта Камянец, варыянт В. Я прымаю ваш адказ. Выява звязана з тым, што менавіта ў гэтым горадзе знаходзіцца знакамітая вежа. Камянецкая вежа, гэта Камянец. Правільны адказ. Денис, віншую. Ну, першае Дякую. пытанне такое было разміначнае. Наступнае. Якую зброю называлі словам трохлінейка? Варыянты: вінтоўку Мосіна, самазарадны карабін Сіманова, снайперскую вінтоўку Драгунова. Ну, там хлопцы сядзяць і, наверное, смеюцца з мяне. Но, Смеюцца з вас? снайперская вінтоўка Драгунова, гэта ўжо было зброя, якую Драгунов зрабіў пасля вайны Вялікай Адчыннай. Так. А самазарадны карабін Сіманова гэта, дзесьці раней, а вось, вінтоўка Мосіна. Раней чаго? Раней Драгунова, вінтоўкі Драгунова, але вось вінтоўка Мосіна, гэта легендарная зброя, з якой, воевалі нашыя савецкія войскі. Таму варыянт А, вінтоўка Мосіна.
Тут без варыянтаў ці яшчэ падумаеце? Не, Уже все абгрунтавалі, я прымаю ваш адказ, я разумею, што з сур'ёзнымі мужчынамі спрачацца няма сэнсу. Вінтоўка Мосіна была распрацавана ў 1898 годзе. Была ва ўжытку да 50-х гадоў 20-го стагоддзя. І, як вы сказалі, менавіта ёй была ўзброена значная частка байцоў Чырвонай арміі падчас Вялікай айчыннай вайны. Вінтоўка Мосіна – гэта правільны адказ. Денис, наступнае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, партрэт. Гэты юны партызан коштам уласнага жыцця падарваў эшалон ворага падчас Вялікай айчыннай вайны. Назовіце імя героя. Мікалай Гойшык, Марат Казей ці Ціхан Баран? Ну, з усіх імён я памятаю толькі Марата Казея, на жаль. Але, напэўна, я гэтае пытанне перадам сваёй камандзе, няхай яны адкажуць. Ну, гэта добрае рашэнне. Бо Добра. я 4 тут- галавы лепей, чым Я адна. тут зусім не ўпэўнены. Калі ласка, звярніцеся да вашай каманды. Сябры мае, падкажыце мне, калі ласка. Денис, ваши сябры гавораць, што трэба браць варыянт А, што гэта партрэт Мікалая Гойшыка. Згажуся з камандай і выберу варыянт А. Мікалай Гойшык. Мікалай Гойшык. Я прымаю ваш адказ. Гэты 17-гадовы юнак знішчыў 8 варожых эшелонаў. І апошні коштам уласнага жыцця. Было гэта 24 красавіка 1944 года. І быў гэта Мікалай Гойшык. Малайчына. Дзякуй, сябра, за дапамогу. Денис, наступнае пытанне. Да 15-16 стагоддзяў на тэрыторыі Беларусі быў распаўсюджаны старажытны дзікі бык. Назовіце яго. Зубр, тур ці вол? Ну, я так мяркую, што гэта варыянт Б, тур, таму што ён потым знік. Зубра ўсё ж такі удалося захаваць. А вось тур, хаця вось калісьці не так давно чытаў у газетах, што ёсць спробы абнавіць гэтую ось пароду. Таму Б-тур. Б-тур. Ну, добра, я прымаю ваш варыянт. Паводле адной з версій, з гэтай жывёлай звязана назва аднаго са старэйшых гарадоў Беларусі – Турава. Гэта тур. Вы адказалі правільна. Цудоўна, Дзяніс. Пакуль без памылак. 5-е пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Адзін з пачынальнікаў ракетнай справы ў Еўропе, які ў 1650 годзе напісаў кнігу «Вялікае мастацтва артылерыі», ураджэнец Віцебшчыны. Назовіце яго імя. Казімір Лышчынскі, Ілля Капіевіч ці Казімір Семяновіч? Ну, вось гэта я не ведаю, буду гадаць, таму што ўжо каманда не падкажа. Ураджэнец Віцебшчыны. Назовіце яго імя. Давайте выберем варыянт А. Гэта толькі наўгад. Казімір Лышчынскі. Лышчынскі. Гэта вы зараз спрабуйце з дапамогай інтуіцыі знайсці адказ. Ніяк болей. Толькі так. Толькі так. Не ведаю ніяк. Але, ну, калі выбіраць, так выберу Казіміра Лышчынскага. Ну, што я вам скажу, Денис? Імя вы выбралі правільна. А вось прозвішча – не. Семянович. Казімір Семяновіч – правільны адказ. Ну, на жаль. Шкада, але цяпер вы гэта ведаеце. Так. І апошняе пытанне ваше.
жыхары Скандынавіі у 9-10 стагоддзях рабілі паходы з мэтай гандлю і рабаўніцтва на нашы тэрыторыі. А як іх тады называлі жыхары беларускіх зямель? Варагі, вікінгі ці нарманы? Ну, гэта таксама лёгкае пытанне, тому што варагі, вікінгі, нарманы, гэта ўсё адны і тыя ж людзі, але ў нас, на нашай тэрыторыі, на нашай зямлі іх называлі варагамі. Таму і ў нас існаваў праз Дняпро і заходнюю Двіну, ну, той самы путь, шлях з варагаў у рэкі. Таму варагі, варыянт А. Ну, нават абжунтавалі ваш адказ. Гэта сапраўды варагі, якіх мы цяпер называем вікінгі. Ну, так. Гэта правільны адказ. Цудоўна. Дзяніс, у вас 50 балаў. Так само, як у Геннадзя было. Гэта таксама, як у Геннадзя. Хочаце пагуляць далей? Не, ну гуляць так гуляць, не на карову ж гуляем, таму на Так, ўсе. але вам будзе моўнае пытанне. Ну, я зразумеў. Колькі балаў На вы ўсе. ставіце? На ўсе, ва-банк. Конечно. Вось падабаюцца мне металургі, яны ўсе ідуць ва-банк. Так, а калі Цудоўна. менш, так, ну так хоць зраўняемся з Генай. Цудоўна. Пытанне такое. Ці верыце вы, што словы «бедаваць» і «журыцца» сінонімы? Так, гэта сінонімы. Ну, у маём разуменні беларускай мовы, як я яе адчуваю, бедаваць і журыцца – гэта сінонімы. Добра, адказ прымаецца. І ён правільны. Ось так. Дякую. Дзяніс, у вас 100 балаў. Столькі ж у Геннадзя. І сёння ў нашай праграме не адзін пераможец, а 2. Ну, як казалі ў маё дзяцінства, пабедзіла дружба, да? Гэта сапраўды сяброўства. Так. Я віншую вас. Малайчына. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Но гэтыя цудоўныя кубкі сёння я з задавальненнем перадаю нашым пераможцам. Гэта Геннадзь і Дзяніс. Трымайце і валодайце. Яны цяпер вашы. Дякую. Дякую. Вялікі дзякуй, было вельмі цікава і прыемна. Я хочу сказаць, што вы вывучалі гісторыю, культуру і мовы сваёй роднай краіны. Ва ўсім пагаджаюся з Генай. Таксама дзякую за гульню, было вельмі цікава. Таму таксама вывучайце беларускую мову, беларускую літаратуру, беларускую гісторыю. Яна ў нас адна, гэта наша родная гісторыя, літаратура і мова. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.